Усім прывітанне. Сёння ў канун Раства я хачу прыгатаваць узвар, напой, які традыцыйна гатавалі на куццю ў беларускіх сем'ях. Узвар вядомы не толькі ў беларускай кухні, ён шырока распаўсюджаны ва ўкраіне. Гэты напой згадваецца як мінімум 17 стагоддзя. У сваёй самай ранняй форме узвар быў вельмі просты: вада і садавіна або ягады. Найчасцей гэта былі сушаныя грушы, менавіта яны лічыліся асновай смаку. Пазней да іх пачалі дадаваць духмяныя травы, мёд, а з цягам часу і цукар. Узвар гэта не проста напой, акрамя садавіны і ягад у ім ёсць гісторыя, аўтэнтычнасць і хатняе цяпло. Ён заўсёды быў звязаны з асаблівым часам чакання свята. Традыцыйна ўзвар падавалі на раство і вадохрышча. На стале куцці ён займаў пачэснае месца побач з куццёй і іншымі постнымі стравамі. У розных рэгіёнах існавалі свае традыцыі, напрыклад, на Палесе ўзвар падавалі разам з густым аўсяным кісялём. Калі вам блізкая тэма беларускай кухні, падтрымайце праект праз Бамія Кофе. Дзякуючы вашай падтрымцы старажытныя рэцэпты не губляюцца, яны вяртаюцца ў паўсядзённае жыццё. Паехалі, але спачатку падпішыцеся, каб не прапусціць новыя рэцэпты з гісторыяй. Сушаныя яблыкі, грушы, чарнасліў заліваем вадой, ставім на пліту і даводзім да кіпення. Пасля здымаем з агню і пакідаем настайвацца прыкладна на 3 гадзіны. Па жаданню ў узвар можна дадаць мёд або цукар. Дарагія сябры, сардэчна віншую з калядамі ўсіх, хто святкуе гэтае свята 25 снежня. Жадаю цёплых размоў, радасных сустрэч і простых момантаў, якія застаюцца ў памяці надоўга. Падпісвайцеся, ставце падабайкі, пішыце каментары і са святам.